Сенс свой шукаю я у раскрыжаванні, де з-пад корони кров тяче на скроні. Ставши под крыжом, стомленный собою, прагну я у сердце нести крыж заўсёды, каб не глуміўся вораг надо мною, каб крочыць шляхам правды і свабоды, каб не глуміўся вораг надо мною, каб крочыць шляхам правды і свабоды. Не заслужыў я ласкі суцяшэння, бо вельмі доўга ад цябе хаваўся. Ты, Пане, клікаў да майго сумлення, а я у цемры моўчкі заставаўся. Ты, Пане, клікаў на майго сумлення, а я у цемры моўчкі заставаўся. У саді аліўны, як твой від мне дзіўны, вобраз сумны бачу, Езус, Бог мой, плача. От крывавы пролівае боль і страх яго стискае. Ах, Езус, томлеці, быў ён блізкі смерці. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з духом твоїм. Выпрабуй мяне, Божа, і пазнай сэрца маё, выпрабуй мяне, пазнай думкі мае. І глядзіце, не іду я шляхам несправядлівым, і на шлях вечны скіруй мяне. Гэтай антыфонай на ўваход з псальму 139 распачынаем літургію святой мшы ў чацверг другога тыдня Вялікага посту. Гэта святая мша ахвяравана ў інтэнцыі за памерлую Вольгу ў 29-ю гадавіну, за Валерыя ў другую гадавіну і за памерлых сям'і Горад, таксама за Вераніку ў 10-ю гадавіну і Уладзіміра у 15-ю гадавіну пасля дыйсця да Пана. Прызнаемся, што мы слабыя і грэшныя. Спавядаюся Богу Усемагутнаму, Сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, чынкам. і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвятейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі.
помолимся. Боже, Ты любишь невинностью тых, кто кается и обновляешь. Схили до себе наше сердце и запали у их огонь Духа Святого, каб мы были сталыми у веры и подтверждали ее учинками любови, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги пророка Єремії. Так каже Пан: «Проклятий муж, який сподяється на чоловіка і у тілі бачить свою силу, а серце своє одворочує від Пана. Ён буде, як ядловець у степі, не обачить, коли прийде щастя, але буде жить у висохлих місцях на пустині, на соленой і безлюдной землі. Благословлений чоловік, який сподяється на Пана, і надія якого Пан. Ён буде, як древо, посаджене над водою, що пускає корення своє над потоком. Коли настане спека, яно не боїться, і листя його застанеться зеленим. І у год засухи яно не буде хваляватися і не перестане приносить плен. Больш подманливое за усё і невылечное сердце. Хто ж познає його? Я, Пан, доследую серце і випробовую нутро, каб отплатить кожному паводле ягонных поводин, паводле плёну ягонных учинков. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Щасливий чоловік, який не ходить заради безбожних, і не узыходить на шлях грешних, і між насмішників не засядає, але у законі Пана його солода, над їм розважає у день і уночі. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Ён буде, як древо посаджене коля водного потоку, якої плод приносить у свой час, і листя його не вяне, а усе, що ён чинить, йому удається. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Не такі льос безбожних, яни, як мекінацу вітер розносить, бо відає Пан шлях справедливих, а дорога безбожних загине. Щасливий чоловік, який сподяється на Пана. Хвала Тобі, Слово Божие. Хвала Тобі, Слово Божає. Благословленный, хто у добрым и чистым сердце заховає Слово Божие и приносить плоду терпливости. Хвала Тобі, Слово Божає.
Пан з вами. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час Езус сказаў фарысеям: быў адзін багаты чалавек, які апрануўся ў парфіру і тонкае палатно і кожны дзень цудоўна банкетаваў. А нейкі жабрак па імені Лазар ляжаў каля ягоннай брамы ў струпах і хацеў насыціцца тым, што падала са стала багацея. Сабакі ж прыходзілі, лізалі струпы ягонныя. Памёр жабрак і ўзнесены быў анёламі на ўлонне Абрагама. Памёр і багаты, быў пахаваны. У пекле, будучы ў пакутах, ён узняў вочы свае, убачыў здалёк Абрагама і Лазара на ўлонні ягонным. І, усклікнуўшы, сказаў: «Ойча Абрагаме, звітуйся нада мною і пашлі Лазара, каб памачыў канец пальца свайго ў ваду і ахладзіў язык мой, бо я пакутую ў полымі гэтым». Але Абрагам сказаў: «Дзіця, успомні, што ты атрымаў ужо сваё дабро ў жыцці сваім, падобным чынам і Лазар ліха. Цяпер жа ён тут суцяшаецца, а ты пакутуеш. І да ўсяго гэтага паміж намі і вамі пакладзена велізарная прорва, так што тыя, хто хоча, не могуць перайсці адсюль да вас, ні адтуль да нас не могуць перайсці». Тады сказаў ён: «Дык прашу цябе, ойча, пашлі яго ў дом бацькі майго, бо ў мяне 5 братоў. Няхай засведчаць ім, каб і яны не прыйшлі ў гэтае месца пакуты». Абрагам адказаў: «У іх ёсць Маісей і прарокі, няхай слухаюцца іх». А ён сказаў: «Не, ойча Абрагаме, толькі калі хтосьці з мёртвых прыйдзе да іх, пакаюцца». Тады Абрагам сказаў яму: «Калі Маісея і прарокаў не слухаюцца, то калі хто і воскрэсне з мёртвых, не павераць». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Паважаныя браты і сёстры, добра нам дакладна вядомая прыпавесць, якую пан Езус расказаў фарысеям. Не вельмі шмат было такіх менавіта зваротаў да фарысеяў. Вельмі часта мы чуем, што Езус звяртаўся да сваіх вучняў. Ну, але ж, вядома, і вучні гэта слухалі, але так ці інакш гэта былі словы скіраваны да фарысеяў. Чаму да фарысеяў? Таму што сёння мы чуем пра двух чалавек, пра двух людзей. Пра багатага, які свет набавіўся штодзённа, і пра беднага, які каля брамы ягоннай ляжаў і, праўда, быў бы рад з'есці тое, што там са стала ўпала гэтага багацея, але, як мы чуем, што гэтага нават яму ніхто не даваў. І сабакі прыходзілі, лізалі струпы ягонныя, гэта быў чалавек церпячы. І так, насамрэч, ёсць некалькі інтэрпрэтацыяў гэтай прыпавесці. Некаторая адна з іх кажа, што так насамрэч гэты багач і гэты Лазар, бедняк, гэта тая самая натура кожнага з нас. Цікавы момант, што багача імені Евангелія не падае. Езус не кажа, як он зваўся. Але бедняка, правда, мы ведаем імя, бо Езус кажа, што ён называўся Лазар. І кожны з нас мае ў сабе менавіта гэтага багача, але кожны з нас таксама можа насіць гэты вобраз і Лазара. І так ці інакш вельмі часта трэба гэтыя два вобраза пагодзіць у саміх сабе. Гэта нелёгка. Бо з адной стараны мы, вядома, прагнем мець прагнем шмат. А лепей мець ввогуле безмежна. Так ужо ёсць. Там часамі мы так разумеем і чуем, што ніколі не бывае досыць. Што чалавек чым больш мае, тым больш яшчэ патрабуе. І гэты багаты чалавек, ён, як бы мы чуем, што штодзённа банкетаваў. Кожны дзень быў банкет, кожны дзень гэта было менавіта карыстанне максімальна з таго, што гэты свет дае. Карыстанне для таго, каб у пэўным сэнсе зарадзіць і сканцэнтраваны на сваім целе, на сваіх патрэбах такіх зямных. Ну, бо слово банкетаваў, то вядома, што гэта больш было такое, што мы сёння пад банкетам разумеем, праўда, паесці, папіць.
вось, можа там патанцаваць. Інакш кажучы, тое, да чаго вельмі часта мы ахвотна звяртаемся, бо цела для нас прамаўляе больш мацней, ніж душа. Но так ёсць. Бо менавіта наша жыццё то ёсць прагнення такога знішчэння дысбалансу паміж тым, што духоўнае, паміж тым, што цялеснае. Таму мы чуем аб паміранні старога чалавека ў святым пісанні, да? Што павінен памерці стары чалавек, каб нарадзіцца новы, духоўны. Але так ці інакш, у кожным з нас таксама є гэты лазар, гэты жабрак, паранены, які ў пэўным сэнсе хацеў бы таксама дасведчыць чаго-то лепшага, але не меў такой магчымасці. У струпах гэта чалавек хворы ляжаў, прыходзілі сабакі, лізалі гэтыя струпы. Можа быць, таксама гэта частка духоўная наша, такая, якая насамрэч знаходзіцца ў вельмі такім стане вельмі злым, стан, які пан Езус параўноўвае вось менавіта да чалавека хворага, чалавека бездапаможнага, чалавека галоднага, беднага. Это адна з інтэрпрэтацыяў, гэта можам сабе паразважаць менавіта сёння ці ў нейкім іншым моманце, бо гэта вельмі прыгожая прыпавесць на час Вялікага посту. Сколькі ўва мне ёсць ад гэтага жабрака, сколькі ёсць ва мне ад гэтага багача. І можам здзівіцца, што мы насамрэч больш прагнем забяспечыць тое, што патрабуе наша цела, што больш канкрэтна прагнем дагодзіць цел. І гэта жабрака так насамрэч свайго стан духоўны вельмі часта не заўважаем. Але так ці інакш таксама цікава выглядае гэта размова, бо Езус кажа, што калі памёр жабрак і быў знесены анёламі на лоне Абрагама, памёр і багаты і быў пахаваны. Адзін суцяшаецца на лоне Абрагама, другі церпіць пакуты ў пекле. І як бы гэты чалавек багаты, які церпіць ужо ў пекле, то бачыць воддаль Лазара, які радуецца ў раі, радуецца, як падае нам пан Езус, на лоне Абрагама. І просіць аб дапамозе. Звяртаецца тады да Абрагама, што хай, праўда, прышлі мне гэтага Лазара, хай ён памочыць свае пальцы, дакранецца менавіта гэтымі кроплямі вады да майго языка, бо так пакутую, што невыносна, цяжка. І Абрагам кажа, што, ведаеш, ты скарыстаўся з гэтага свету, меў усё, што хацеў, не бачыў патрэбы іншых людзей, не бачыў гэтага Лазара, но цяпер ён менавіта радуецца, бо дазнаў гэтай нядолі ў жыцці, а ты менавіта церпіш з той прычыны, што ўсё тваё жыццё гэта было банкетаванне, прагненне задаволіць сваё цела, свае патрэбы вельмі такія зямныя, людскія. І кажа Абрагам, паміж намі і вамі такая прорва, што ніхто ні адсюль туды, ні ад вас сюды не можа дастацца, не можа перайсці. І, здавалось бы, усё зразумела, да? Той цешыцца, Лазар багаты церпіць, нібы такі, ведаеце, такой прыгожы камунізм у нас выходзіць, евангелічны, да? Што падзелом буржуям, а бедныя, да, прыгнечаныя атрымліваюць гэтае неба. Але не, так ці інакш мы разумеем, што здаецца, менавіта гэтыя две постаці, гэта ўсё ж такі складаецца на кожнага з нас. Кожны з нас мае магчымасць абраць сабе жыццё з Богам, ці аднак пайсці пакутаваць вечна згодна з тым, што сабе абярэ за жыцця зямнога. І тады вось гэта менавіта багач звяртаецца да Абрагама, просячы, каб ён выслаў бы Лазара ў дом яго братоў. Мае 5 братоў, і вось каб менавіта ён пайшоў туды і засведчыў ім аб тым, што трэба змяняць жыццё, што было нешта інакш у іх жыцці, каб яны не прыйшлі на гэта месца пакуты, дзе ён сам церпіць. І Абрагам адказвае: у іх ёсць Майсей і прарокі, няхай слухаюцца іх. І тады адказвае
багач, не ойч Абрагаме, толькі калі хтосьці з мёртвых прыйдзе да іх пакаюцца. І гэта, ведаеце, гэта так вельмі падобна сёння на наша жыццё. Вельмі падобна на наша жыццё, таму што мы сёння хацелі бы нейкіх знакаў з неба, што Бог ёсць, або што ёсць пекла, або што варта прыкласці як максімальна магчыма высілку да таго, каб насамрэч гэта жыццё не змарнаваць, каб пазнацца з любоўю Бога, сустрэцца з ім і запрагнуць менавіта гэтага жыцця ў вечнасці з ім. І, быць можа, неаднойчы мы маглі чуць ад нашых блізкіх каго-то аб тым, што каб хто там прыйшоў бы. Мы часамі маем сны, праўда, сны тых людзей, якія адышлі, снім, бяжым тады да касцёла, мшо замовіць, таму што, бо хіба там просяць, часамі там, праўда, прыходзяць чы яду, чы вады просяць, мы ўжо так чуем нібы, што патрабуюць ад нас нейкай дапамогі. Да, але это ўсё сны, гэта ўсё так не наяву, правда, такога няма, што вось прыйшоў канкрэтна, і мы жывем сабе спакойна. Кормім гэтага багача, прагнем менавіта карыстацца максімальна з гэтага свету, робім злачынствы, махлёйкі, каб толькі вось менавіта як найлепей у гэтым свеце ўладкавацца, падманы. Усё для таго, каб мець больш, мець лепш, мець як найдаўжэй, мець больш якасна, ніж у каго-то. І так можна пералічваць бясконца. І прыгожа, што Абрагам адказвае, што если хто нават з мёртвых прыйдзе, не пакаюцца. Таму што пакаянне, даражэнькі, не ляжыць у сферы страху, перапалоху. Да, я ведаю выпадкі, калі людзі навярталіся, ведаеце, калі? Калі бачылі маніфестацыю бесаў. І то гэта можа, скажам так, не столькі было пакаянне, сколькі яны перажылі шок, страх, і потым распачаўся працэс або уцячы ад гэтага і сказаць, што гэта ўсё там нейкае псіхічнае, ці аднак распачаць трошкі, неяк гэты свет духоўны пазнаваць. Але было так. Але гэта так не адбываецца штодзённа. Бог у наша жыццё не ўкрочвае такім чынам, каб нас спалохаць, альбо каб зрабіць пальчыкам, кепска жывеш. І нават если бы цяпер прыйшоў бы пан Езус, стаў бы тут пасярод касцёла, то, ведаеце, то гэта было б кепска для нас. Было б кепска, таму што мы бы псіхічна не вытрымалі. Таму што мы зразумелі бы, што тым стане, якім мы цяпер знаходзімся, у тым узросце і ў тым стане, якім знаходзімся, мы да Езуса так насамрэч не дарастаем. Што мы насамрэч згубілі вельмі шмат часу на рэчы непатрэбныя, на рэчы, якія не збліжалі нас да Бога, а яшчэ больш ад яго аддалялі. Таму Бог не прыходзіць да нас так вось. Хто бы сказаў бы, праўда, прыйшоў бы, то я б ужо, напэўна, паверыў бы ўжо ўсё, было вось, у жыцці быў бы проста шоўкавы і парядачны. Но так не будзе. Таму што гэта было б таксама насіллем над нашай воляй. Мы былі бы змушаны тады, праўда, нейкім чынам паверыць, бо, ведаеце, не было ж праблем, каб пан Езус паказаў сваю боскую моц у нейкі надзвычайны спосаб, хоць чыніў цуды, аздравляў хворых, уваскрашаў памёрлых, праўда, але ведаем, што нават на гэта казалі, што ён моцай шатана это робіць. З Евангелія это дакладна ведаем. Або дамагаліся нейкіх знакаў, выкажся, якім знакам, што ты гэта робіш. Пакажы, дай знак нейкі. І пан Езус здзівіўся, кажа, Божа ж, сколько ж вам знакаў трэба, ж бачылі. Конечно, каб Езус так перамяніўся бы, тут аўрэлола бы узнёсся бы над зямлёю, і то бы какая-то частка сказала, што гэта ўсё бесаўское. І таму Бог не прыходзіць да нас такі спосаб, як нам бы здавалася, было б найлепей, і тады бы вось інакш бы начаў бы, можа быць, зуд. А так, то там за тым Богам, хто там ведае, што, як, дзе там, што там, хто там ведае, хто там, што там кажа, там хто-то і ксяндзы там ведаюць надта, там што-то, вось начыталіся кніжак, цяпер стаяць нам у вушы заліваюць. І ведаеце, і так насамрэч мы можам тады вось такім чынам, ніколі з Богом не сустрэцца. Бо на пытанне, бо на просьбу менавіта багача, што кажа Абрагам яму? У іх ёсць Майсей і прарокі, няхай слухаюцца іх.
Що значить Мойсей пророки? Маєте Біблію, ну, старий запавет на той момент, бо то ще нового заповіту не було. Правда, маєте Тору, п'ятикнижия Моїсея і маєте пророків, ну то слухайте їх. Сьогодні ми можемо сказати, маємо Євангелія, маємо послання апостольські, маємо старий і новий заповіт. Ну то слухайте їх. Ну то, правда, там звертайтеся у своїх пошуках. Там шукаєте відкази на свої питання. І, ну, відомо, запречує тоді багач, каже, що, ну, якщо хто з мертвих прийде, то покаються. Коли Моїсея і пророків не слухається, то коли хто і воскресне з мертвих, не повірить. І це не нейка іронічний відказ, це правда, воно так є. Навіть як ми бачили неякі надзвичайні речі, цуди, не так легко. Чому? Тому що зустріча з Богом відбувається не звонку, дороженькі. Зустріча з Богом відбувається у нашому внутрі, у серці. Нету опції зустрітися з Богом ось так десь побач. Як ми ведали, що один, хто може дійничати знутрі чоловіка, це тільки Бог. Аньол, чи шатан, ці, правда, некий інший дух. І він може дійничати тільки звонку, тільки снаружи. Бог має міновіто доступ до нашого серця. І з Богом ми зустрічаємося тільки виключно у серці. Но зустріча це буде у серці тільки тоді, коли серце буде приготоване, коли це серце буде насамреч, скажімо так, відповідним чином очищено. И все остальное, все, что мы там где-то, это все только допомога. Что мы слухаем там казанні, нават коли ми читаємо Святое Писання, то це приготування нашого серця. І ця зустріча буде тільки особиста, тільки індивідуальна. Якщо я зустрінуся з Богом, я цієї зустрічі не можу переказати нікому іншому. Ми часами кажемо, і це вельми помильно поводле мене, ми кажемо, що ми там передали, правда, віру. Да? Передали там веру кому-то. Там, дяды батькам, правда, передали веру. Глупота. Веру нельзя передать. О, яка добрая там була бабка наша, чи там, які мені добра була мать, вона мені віру передала. А глупота можна передати веди. Веру передати не можна. Вера або вона є, народжається у моєму серці, або її нема. Коли дитятка приходить на катехезу до сестер, то сестри передають, які би не пригоже віруючі не були, вони передають веди. І вони можуть промовити до другого чоловіка, кожен з нас, християн, може промовити до другого постави свого життя. Так, як ми це переживаємо, що говоримо, правда, як реагуємо, це може промовити. Але це не є переказ віри, це тільки таке, скажімо, запрошення для того, щоб пошукати, чому так відбувається. Я вже колись хіба вам оповідав історію одної жінки у Гродні, з якою мав так само пошану працювати разом у Каритасі. І ця жінка, вона своє навертання пережила менавіта тоді, коли бачила, що другий чоловік, супрацовник у праці, де вона раніше робила, жінка була вельми радісна. І були відомі, як у тих різних працях, стреси, депресії, різні ніякі тяжкості, усі нервові ходили, усі, правда, були. А вона, говорить, завжди така радісна, завжди така легка, завжди ось це було так. І, говорить, і нас це моцно денервувало, ми не розуміли, ну як так можна? Тут прийдеш у хаті проблеми, з мужем проблеми, прийдеш на роботу, там теж це. А вона така, ти потім колись підхожу, кажу, що, откуда ти таке маєш, откуда це щастя? І вона каже, ну, видиш, я до костела хожу, я на молитовну зустрічу їжджу. Ну і що? Ну, поїдь і погляди. А вона тримала інформацію, і вона засвідчила, да, що в цьому світі можна бути так, що Бог дає внутрішній спокій, що Бог дає внутрішню силу. І можна інакше, але вона пройшла свой шлях. Вона поїхала на ту зустрічу молитовну, конференція, адорація, благословлення.
перажыла, і пашоў яе працэс, які не склаўся за дзень, за два, праходзілі месяцы, нават годы, калі паволі прыходзіла з дарам ачышчэння, і так вось менавіта крок за крокам, да, і у вялікім прыгожым пазнанні Бога, і тыя дары, якія яна мае сёння ад Бога, яны несамавітыя. Это запрашэнне для кожнага з нас. Бог запрашае менавіта для того, каб мы пайшлі. Нам ніхто не перадаў веры, даражэнькі. Выкіньце з галавы такую фармуліроўку. Нам маглі перадаць веды. Веру мы заўсёды шукаем і знаходзім у сваёй сэрцы самі. Нават які не быў бы моцны і веруючы цар Давід, Саламон, і яны папаўнялі грахі, а пасля іх, іхныя дзеці, пасля, праўда, Саламона, ягоны сын быў бязбожнік, як не з той земі. Та і сколько, правда, ёсць сітуацыяў, калі насамрэч людзі, можна сказаць, святыя за жыцця, прыгожыя, а іхныя нашчадкі, яны рабілі ўжо рэчы кепскія. Бо няма перадачы веры. Ёсць перадача прыклада, ёсць менавіта сведчанне майго жыцця, маёй паставы, маёй пазіцыі. Таму жадаю, каб мы таксама у гэтым посце вялікім шукалі Бога, але шукалі Бога, так як чуем у тым, што ён нам, у тых сродках, у тых магчымасцях, які ён нам пакінуў. А яны прыгожыя. Яны прыгожыя, і мы іх сёння маем, і больш у гэтым існаванні свеце лепшых сродкаў, ніж мы сёння маем, не будзе. Бо Пан Езус прыйшоў, дзейнічаў, памёр, уваскрос, і чакаем яго другога прыйсця. Але ці ён сустрэне веру, калі прыйдзе другі раз на зямлі? Амен. Да Бога, які праз уваскрашэнне свайго Сына Езуса Хрыста запрашае ўсіх нас да ўдзелу ў вечным жыцці, узнясём з верою нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб праз справаванне святых сакраментаў мацоў вернікаў Божай ласцы, Цябе просім. Молімся за пастыраў касцёла, каб іх праца і малітва садзейнічалі ўсталяванню еднасці ва ўсёй Христовай аўчарні, Цябе просім. Молімся за людзей, які жывуць у цяжкім граху, каб яны адпаведным чынам выкарысталі час Вялікага посту і навярнуліся да Бога, Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія адышлі з гэтага свету, асаблівым чынам за Вольгу, Валерыя, Вераніку, Владзіміра, за памерлых сям'і Горыт. Каб яны спазналі веліч Божай міласэрнасці, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы былі гатовыя да сустрэчы з Христом у вечнасці, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добры Божа, выслухай нашыя просьбы, дапамажы, каб мы ўзрасталі ў ласках, якія Ты нам даеш, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Будь прославлен крыж Христа, у Табе надеялся. Будь прославлен крыж Христа, у Табе надеялся. Добрых лаской узмацняй, грешным покаяние дай. Добрых лаской узмацняй, грешным покаяние дай. Маліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усямагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Усемагутны Божа, гэтую ахвяру асвяці нашае ўстрыманне, каб учынкі велікіпоснага пакаяння духоўна нас перамянялі праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духом Твоїм. Угору серце. Узносим їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва.
Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз цялесны пост утаймоўваеш нашыя заганы, узвышаеш душу, даеш цноты і ўзнагароду праз Хрыста Пана нашага. Праз яго твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хосанна на вышынях, благословёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтай дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў падзяку Табе складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Вольгу, Валерыя, Вераніку, Владзіміра і ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Просім Айца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим.
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего. І будь ласкавы, згодна з Твоей воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословлений і пакліканий на вячеру ягонную. Крошечці хліба ти єсть, Пане, укритий великий ти, Пане, і праз веки до нас приходиш, каб дать себе у ахвяры нам. Твоя кров кропельках вина, якую ты за нас пролив, бо на крижі для нас стякала, каб вибавить нас от зла. Ты, Пане, есть для нас надеей, Ты, Пане, любишь нас. Прошу Тебе, каб так было, устяж прошмат годов. Езу, дай силы, веди до Отца мяне. Езу, дай силы, веди до Отца мяне. Каб я окунуся у Его криницы. Амен. Езу, дай силы, ты веди до Отца мяне. Езу, дай силы, веди до Отца мяне. Каб окунуся я у Его криницы. Амен. Молимся. Добрий Боже,
Нехай трывае ў нас плён гэтай ахвяры, і ўзмацняецца яе дзеянне ў жыцці нашым праз Хрыста Пана нашага. Amen. Дзякуй вялікі за дар супольнай малітвы. Нехай нашы дні, асабліва ў часе Вялікага посту, будуць накрэслены гэтым прагненнем шукання Бога ў сваім сэрцы, сустрэчы пры за ўсё з ім, бо Ён там менавіта нас чакае. Прыміце Божае благословенство. Пан з вами. И с Духом Твоим. Милостивый Боже, прийди на допомогу Твоим слугам, які узносять до Тебе свої молитви, і заховай їх у Твоїй опеці під Твоїм керівництвом, праз Христа Пана нашого. Amen. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Amen. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Панський звістував Панні Марії і почень вас Духа Świętego. Zdrowie